Кіраўнікі КДБ Беларусі і расійскай службы вонкавай выведкі сустрэліся ў Калінінградзе і дамовіліся узмацніць супольную выведку. Паводле саміх сілавікоў, гаворка пра каардынацыю працы супраць захаду і паглыблення супрацы ў межах так званай саюзнай дзяржавы. На гэтым фоне Расія ўжо адкрыта намякае на ўдары па аб'ектах у Еўропе, звязаных з вытворчасцю дронаў для Украіны. Ну, спадарства, шмат тут можна разважаць на гэтую тэму, што б гэта магло азначаць. Сустрэчу ў Калінінградзе правялі кіраўнік службы вонкавай выведкі Сергей Нарышкін і старшыня КДБ Іван Церцель. Паводле расійскага боку акцэнт на зборы інфармацыі пра планы захаду і на супрадзеянне гэтым планам. Асобна падкрэсліваецца неабходнасць удасканальваць формы супольнай працы. Гэта можа азначаць больш цесную інтэграцыю спецслужбаў і пашырэнне аперацыйнай дзейнасці. Паралельна Масква публічна павышае стаўкі. Міністэрства абароны Расіі распаўсюдзіла спіс еўрапейскіх кампаніяў, якія, паводле Масквы, вырабляюць дроны для Украіны. Частка адрасоў у гэтым спісе звычайныя цывільныя аб'екты. Намеснік старшыні Рады бяспекі РФ Дмітрый Мядзведзеў заявіў, што гэта патэнцыйныя цэлі для расійскіх удараў. У гэтай логіцы любая вытворчая інфраструктура, звязаная з вайной ва ўкраіне, разглядаецца як вайсковая. І гэта ставіць пытанне, якія патэнцыйныя цэлі для ЗСУ месцяцца ў Беларусі. Міцер Міцкевіч, вайсковы аглядальнік Белсату. Дзіма, вітаем цябе. Добрый вечер. Зміцер, ну давай вот тады і пачнем ад ты ведаў, бачыў, уже чуў, так што заявіў Церцель. Ну і вось тут пытанне, ці ў Беларусі няма такіх цэляў для ЗСУ, пра якія кажа Церцель датычна Еўропы? На самой справе тут ужо Зеленскі казаў, што ў Беларусі для ЗСУ падобна мэты ёсць і падобна, што з гэтымі мэтамі Украіна будзе працаваць, ну і выглядае на тое, што гэтых мэтаў будзе рабіцца толькі больш, паколькі Расійская Федэрацыя нарошчвае выкарыстанне тэрыторыі Рэспублікі Беларусь для атак на тэрыторыю Европы. Тут мы кажам не толькі про Украіну, а і агулам, вось таксама у згаданым табой прасвеце мы разбіраем тое, што режим Лукашенко может быть задейничаны Российской Федерацией в непосредных актах агрессии, уже конвенційной агрессии супраць краінаў Еўрапейскага звязу. Адпаведна, так, на тэрыторыі Беларусі будзе больш мэтаў. І, ну, гэта не лепшыя навіны для рэжыму Лукашенко. А якога кшталту гэта цэлі? Зміцер, якога кшталту гэта цэлі ў Беларусі? Што гэта за цэль? Гэта, хутчэй за ўсё, аб'екты, ну, зноў жа, тое, што мы ведаем. Да? Ёсць гаворка аб станцыях, якія будуць дапамагаць у сувязі расійскім дронам. То бок, вось гэта тыя цэлі, якія Украіна можа знішчаць, і цалкам лагічна, калі яны пачнуць гэта рабіць, тут нічога дзіўнага не будзе. Ну, плюс, зноў жа, яны кажуць аб тым, што яны ўжо нейкім чынам працавалі з падобнымі цэлямі, значыць, штосьці адбывалася, але гэта не афішавалася. Ну, зноў жа, рэжым Лукашэнкі это не асабліва любіць такія рэчы афішаваць, но украінскія ўлады, значыць, таксама аб гэтым маўчалі. Таксама гэта, я думаю, што могуць быць месцы, адкуль могуць здзяйсняцца, напрыклад, пускі расійскіх, ну, калі мы бярэм шырэйшую эскалацыю, так? Адкуль могуць здзяйсняцца пускі расійскіх дронаў, адкуль могуць здзяйсняцца пускі расійскіх ракет, а таксама аэрадрома. То бок гэта тое, што першае прыходзіць на думку. Ну, зноў жа, таксама гэта могуць быць месцы размяшчэння расійскага асабовага складу, калі яны будуць збіраць сілы і пачынаць нейкія аперацыі супраць краінаў Еўропы. Ну, зноў жа, Расія гэта адкрыта дэкларуе, таму цалкам лагічна, што гэтага ў Беларусі будзе больш. Зміцер, давай прапаную вярнуцца да менавіта самой сустрэчы гэтай у Калінінградзе. Ну, яна паміж кіраўнікамі беларускага КДБ і расійскай службы вонкавай выведкі. Гэта не першая сустрэча такая, это нагу 25-я. Такая сустрэча, іх сумесная калегія, так, у межах так званай саюзнай дзяржавы. Думаю, не выпадкова, што это была сустрэча ў Калінінградзе. Але і не выпадкова,
Думаю, СВР гэты факт публічна заявіў, і вось публічна заявіў, цэлую заяву размясціў на сваёй старонцы, падкрэсліўшы, што беларусы таксама побач з расейцамі будуць тут стаяць на варце саюзнай дзяржавы, там яна некалькі разоў паўтараецца ад прыхадняў, ад экстрэмісцкіх прыхадняў так з захаду. Гэта і ёсць тая, магчыма, гібридная такая інфармацыйная атака на краіны Еўропы, сам факт гэтай сустрэчы, так, і такая прэзентацыя, такая продажа для аўдыторыі. Ці, на твою думку, сапраўды рыхтуюцца нейкія аперацыі і больш цеснае супрацоўніцтва, то бок нейкі этап нас чакае яшчэ большага такога зліцця беларускіх чекістаў з расійскімі? Я б сказаў аб тым, што гэта можа быць таксама, як расійская выведка любіць адразу заранёў распавядаць пра свае планы, і вось гэта класічная тактыка прапаганды, паколькі портал СВР ператварыўся в адзін з галоўных расійскіх прапагандысцкіх рэсурсаў. То бок гэта зараз не крыніца надзейнай інфармацыі, там, з дзейнасці спецслужбаў ці нейкіх справаздачаў, а гэта адыёзны прапагандысцкі партал, па сутнасці, які вельмі часта распавядае пра намеры сапраўдныя расійскіх уладаў, і нейкія іх планы у пэўных кірунках. Дык вось тое, што яны заяўляюць аб нейкіх магчымых там дыверсіях, і што яны будуць супрацьдзейнічаць закидванню баевікоў і так далей, тут мае некалькі вымярэнняў. Першае, гэта тое, што сапраўды яны в класічнай парадыгме ў сваёй рэжым Лукашэнкі разглядае Беларусь як такую тэрыторыю, якую, умоўна кажучы, НАТО хацела бы захапіць. Вось яны пастаянна рыхтуюць нейкую дэстабілізацыю ў палітычным полі. І Лукашенко рэальна верыць у тое, што ў 2020 годзе, напрыклад, супраць яго змагаліся замежныя спецслужбы. Ён жа амерыканцам нават сам казаў, што слухайце, вы ж прайгралі ў 2020 годзе, вы мусіце гэта прызнаць. То бок ён насамрэч у гэта верыць. То бок тое, што нібыта нейкія дыверсійныя групы, нейкія экстрэмісты, гэта все рыхтуецца. Гэта не проста прапагандысцкі штамп, а гэта тое, на падставе чаго рэжым Лукашэнкі плануе свае далейшыя дзеянні. Што гэта за дзеянне? Што гэта за дзеянне? Напрыклад, яны плануюць трэнаванні сваіх вайскоўцаў вось на падставе такіх сцэнароў, што нібыта будзе нейкая дэстабілізацыя ўнутры краіны, а пасля натаўская ваеншчына ўвядзе войскі дзеля таго, каб падтрымаць гэты мецет. А вось гэтыя ўсе расповеды рэальна тое, да чаго яны рыхтуюцца. Вось гэтыя ўсе расповеды пра падрыўныя планы НАТО, можа гэта падстава, каб увесці расійскі кантынгент, каб яго на тых жа вучэннях павялічыць колькасць? Ці можна гэта можа быць вось таксама другая опцыя, пра якую я узгадваў. Другая опцыя якраз такі гэта тое, што расійская СВР па старай традыцыі можа распавядаць пра свае планы і заранёў звальваць адказнасць. Яны самі такім чынам паведамляюць, што яны могуць арганізаваць такія правакацыі дзеля таго, каб пасля сказаць, што слухайце, мы такім чынам рэагуем на правакацыйныя дзеянні з боку захаду. І таму мы мусім тут зараз нейкім чынам адказаць. То бок гэта в іх логіку цалкам укладваецца. Таму што раней такія дзеянні ўжо былі, і в гісторыі такіх дзеянняў хапала, то бок расейцы за апошнія 100 гадоў якраз такі такімі правакацыямі ўжо неаднаразова адзначыліся. І таму цалкам лагічна, што яны гэтую тактыку будуць працягваць. І якраз такі тое, што яны адкрыта аб гэтым заяўляюць, Лукашэнку мусіць, у прынцыпе, насцярожыць. Але пытанне, на якім баку ў гэтай гульні, у гэтым раскладзе гуляюць все ягоныя церцелі і іншыя персанажы. Вось, магчыма, адказ на гэтае пытанне крыецца ў наступнай матыве. Ты сам звярнуўся да 2020 года і прыгадаў Нарышкіна ў гэтым кантэксце. Акурат 22 кастрычніка ў 2020 годзе у разгар палітычнага крызіса і невядомасці, невызначанасці ў Беларусі ён прызямліўся ў Менскім аэрапорту. Некаторыя кажуць, нават з групай падтрымкі ў выніку прапагандыстаў, якія пачалі працаваць на белтэлерадыёкампаніі, бо збольшага працаўнікі тады звольніліся ў знак пратэсту. Якая роля СВР была
в прынцыпе, на твою думку, ва ўратаванні Лукашэнкі ў 2020 годзе? Ну і вось гэтае тут пытанне, наколькі тады пасля гэтых падзеяў у 2020, калі Нарышкін прылятаў са сваім дэсантам яго ратаваць, наколькі Лукашенко в прынцыпе самастойная фігура ад расійскіх спецслужбаў? Ну, пачнем з таго, што Лукашенко ні ў якім разе ніякая не самастойная фігура, асабліва пасля 2020 года. Лукашенко пасля гэтага адказвае ў Беларусі за рэпрэсіі супраць беларускага народа, пасевную і хакей. І в прынцыпе ўсё. То бок больш, ну, вось гэта ягоная, як это, сфера дзейнасці, сфера кантролю. Таму што знешнюю палітыку, сферу нацыянальнай бяспекі кантралюе Расійская Федэрацыя. Гэта ўсё ляжыць у Маскве. І тое, што Лукашенко там думае, можа быць, яму там штосьці падабаецца з гэтых расійскіх планаў ці не падабаецца, гэта мала каго ў Крамлі цікавіць. Таму што ўсе рычагі кіравання знаходзяцца ў іх. І Лукашенко выдатна разумее, каму ён абавязаны тым, што ён сидзіць зараз у гэтым фатэлі. І тое, што тады прыязджаў Нарышкін, таксама фігура Нарышкіна непасрэдна важная, паколькі гэта адзін з нешматлікіх людзей у Крамлі, з якім у Лукашэнкі нармальныя стасункі. І таму якраз такі менавіта ён і быў адпраўлены дзеля гэтай місіі, дзеля таго, каб гэтыя перамовы праводзіць, дзеля таго, каб все гэта рэжыму Лукашэнкі даносіць, все гэтыя умовы, ну і далейшыя інструкцыі. Паколькі якраз ён з'яўляецца той асобай, ну, з якой Лукашенко больш-менш нармальна, без стрэсава размаўляе. Плюс гэта чалавек, які мае досвед менавіта ў арганізаванні разнастайных падобных гібрыдных аперацый. Таму тут казаць пра нейкую незалежнасць Лукашэнкі складана. І вось тут вельмі цікава, вяртаючыся да гэтай тэмы, нашай непасрэдна вось гэтай сустрэчы, важна адзначыць, што яшчэ адна рэч, якую мы мусім улічваць, гэта міжведамственная барацьба у рэжыма Лукашэнкі. І тое, што адныя дэпартаменты пастаянна спрабуюць выслужыцца перад Лукашэнкам на фоне іншых, дзеля здабывання рэсурсаў, дзеля атрымання большай падтрымкі ад непасрэдна дыктатара. І тут все гэтыя спробы церцелей там, і іхняй кампаніі пужаць беларусаў, пужаць Лукашэнку гэтымі баевікамі, там, нейкай агрэсіяй і так далей, таксама накіраваная на гэта. Паколькі трэба трымацца, то бок трэба паказваць сваю важнасць і патрэбнасць. Канкурэнтаў, і яны пастаянна вось гэтыя пагрозы генеруюць. Так, але вось пару хвілін у нас яшчэ ёсць, дакладней адна. Вяртаючыся да гэтых спіса цэляў, пра якімі гразіўся Медведзеў, ну, і ты кажаш, што там пару раз на 100 год, так, але расіяне такую практыку праводзілі, такія правакацыі, каб пасля там захопліваць. Але і яшчэ часцей яны проста пужаюць. Так, такімі цэлямі, а зараз мы ядравай бомбы вас бамбанем, яшчэ штосьці. Медведзеў спецыяльную функцыю такую выконвае. Гэтым разам это ўсё-такі псіхалагічны ціск ці падрыхтоўка да рэальных удараў, і ці не звязана гэта, вось гэтыя заявы, акурат з супрацай Нямецчыны і Украіны па дронам «Анубіус»? Тут я б не ішоў глыбока ў дэталі, бо гэта частка агульнага калінкору, якім Расійская Федэрацыя рухаецца ўвогуле. Яны адкрыта дэкларуюць сваё жаданне вялікай вайны з Европай. Яны ўпэўненыя в сваёй перамозе ў гэтай вайне. Таму што в іхнай парадыгме, ну вот у іх планаванні яны ўжо Европу перамаглі. Яны ўпэўненыя, што Злучаныя Штаты Европе дапамагаць не будуць. Яны ўпэўненыя, што ў іх атрымаецца дэзінтэграваць палітычныя сістэмы краінаў Европы да такой ступені, што яны проста не змогуць даць адказу на расійскую агрэсію. Таму што расейцы выдатна разумеюць, што пры паўнавартасным боесутыкненні з усёй Европай падобна іхная машына не вытрымае. Асабліва ўлічваючы пэўныя асаблівасці кіравання і тэхналогій, так бы мовіць. Але ім патрэбна далей эскалаваць, бо ў іх проста ніякага іншага выйсця няма. Яны зараз ужо ў той сітуацыі, што ў іх ніякіх дыпламатычных інструментаў не засталося.